У наших гарадах хапае праблемаў. Часта адсутнічае альбо знаходзіцца ў вельмі кепскім стане належная інфраструктура, шмат непрыбраных тэрыторый, вечныя ямы на дарогах альбо тратуарах. А в подъезде номер 3 лампочка не горит. Уже целых 20 лет лампочка не горит. І калі раней для вырашэння гэтых перашкод трэба было тэлефанаваць з аддзела ў аддзел альбо пісаць звароты ў мясцовы выканкам альбо адпаведныя службы, то цяпер з'явілася магчымасць хутка і зручна вырашаць усе гэтыя гарадскія праблемы праз сервіс 115 бел. Вось пра яго сёння і пагаворым, што ён дае, як ім карыстацца і на што звярнуць увагу. Асобна распавяду трохі пра гомельскі досвед яго выкарыстання. Сервіс 115 бел створаны для прадастаўлення магчымасці жыхарам населеных пунктаў Беларусі магчымасці дасылання заявак паўсядзённага і бягучага характару. То бок усё, што тычыцца жыллёва-камунальных паслуг і гарадской гаспадаркі. Пры гэтым праблемы можна заўжды прывязаць да мапы горада, што вельмі зручна. Пасля мадэрацыі ўсе запыты дасылаюцца ў адпаведныя падраздзяленні гарвыканкама альбо іншым службам. Пры гэтым партал не з'яўляецца афіцыйным сайтам дзяржаўных органаў альбо арганізацый. Таму шмат у чым яго праца і эфектыўнасць залежыць ад кантролю і зацікаўленасці саміх гараджан. Сервіс запрацаваў у Менску напрыканцы 2015 года. У 2017 да яго далучыўся шэраг іншых гарадоў, у прыватнасці Віцебск. Гомельскія ўлады доўгі час марудзілі з далучэннем свайго гораду да гэтага сервіса. Яно і зразумела, гэта лішнія праблемы, якія давядзецца вырашаць, шукаць на ўсё гэта фінансы, пераймацца гэтым. Таму ў нашым горадзе сістэма запрацавала толькі ў верасні гэтага года пасля ўказу самага верху. Літаральна тыдзень таму назад сервіс у чарговы раз узбуйніўся і цяпер дзейнічае ў 43 населеных пунктаў Беларусі. Вітаем Маладзечна, Быхаў, Мсціслаў, Прапоіск. У лузарах пакуль што трохі знаходзіцца Віцебская і Брэсцкая вобласці. А вось у Гомельскай цяпер паведаміць аб сваіх праблемах можна ў Калінкавічах, на Роўлі, Хойніках, Рагачове і Жлобіне. Так, у Мазыры альбо Рэчыцы сервіс не працуе, а вось у Хойніках так. Яшчэ раз паўтаруся, сервіс канцэнтруецца на вырашэнні праблемаў ЖКГ і гарадской гаспадаркі. У якіх выпадках сервіс 115 бел вам не дапаможа? Калі ў вас галдзяць суседзі, альбо калі вас нехта падрэзаў на дарозе, калі вам патрэбны капітальны рамонт у вашым пад'ездзе, альбо калі у вас маленькі заробак. Што трэба, каб карыстацца сервісам? Перш-наперш трэба зарэгістравацца ў сістэме. Гэта зойме ўсяго некалькі хвілін і пасля гэтага адразу можна будзе дасылаць свае заяўкі. Рабіць гэта можна як са свайго кампутара, так і з мабільнага тэлефона. У сервіса ёсць мабільны дадатак, які можна спампаваць на сваю прыладу. Пасля гэтага націскаем «Дадаць заяўку» і знаходзім адпаведную катэгорыю для сваёй праблемы. А іх тут вельмі шмат. Праблемы шматкватэрных дамоў і дваравыя тэрыторыі, гарадская інфраструктура і дарогі, рэкламныя канструкцыі і іншае. І ўсё гэта яшчэ з падраздзеламі. Калі іх трохі праглядзець, то можна знайсці адпаведны і для сваёй праблемы. У адваротным выпадку заўжды можна даслаць сваю заяўку ў раздзел «Іншае». Далей трэба апісаць сваю праблему і па магчымасці прывязаць яе да мапы гораду. У выпадку дасылання заяўкі з мабільнага тэлефона ён зробіць гэта самастойна за вас. Па магчымасці дасылаем фота і дасылаем. Пасля гэтага заяўка перадаецца мадэратарам, яны праглядаюць яе і пераводзяць у адпаведны статус. Пры гэтым такі статус, як у працы, значыць, што ёй ужо займаюцца, а статус на кантролі значыць, што на яе вырашэнне можа спатрэбіцца трохі больш часу. У любым выпадку ў сістэме ёсць пазнака таго дня, да якога вам мусіць хоць неяк прасігналіць пра вырашэнне вашай праблемы. Дам адразу некалькі парадаў. Пры афармленні заяўкі вельмі дэталёва пазначайце адрас альбо месцазнаходжання праблемы. Апісвайце, што не так і па магчымасці, як гэта трэба выправіць. Будзьце лаканічнымі, у сістэме ёсць абмежаванне па колькасці знакаў. Фотаздымкі заўжды рабіце з прывязкай да мясцовасці, каб можна было зразумець, дзе яна канкрэтна знаходзіцца. Часам бывае, што тыя ж самыя ямы на дарогах альбо бардзюры фатаграфуюць блізкім планам і зразумець, дзе канкрэтна яны знаходзяцца, не заўжды бывае лёгка. Калі праблемы ёсць у некалькіх месцах, то па магчымасці варта дасылаць усё ж такі асобныя заяўкі на кожную з іх. То бок, калі перад вашым домам адразу перад 3 пад'ездамі зламалі лавачкі, то для кожнай з іх трэба дасылаць асобную заяўку. Калі даслаць усё ў адной заяўцы, то яна можа не прайсці мадэрацыю, альбо зробяць толькі частку. А для комплексных праблем, калі у вас, напрыклад, на нейкай дарозе вельмі шмат ямінаў, усё ж варта дасылаць зварот у гарвыканкам.
І не забывайцеся правяраць свой кабінет у 115 бел. Часам бывае, што вашыя заяўкі памылкова перавядуць у статус ужо вырашаных, калі насамрэч праца па іх нават не пачыналася. Што да гомельскага досведу і выкарыстання сервіса 115 бел, то за верасень і кастрычнік гараджане даслалі 1130 заявак. Пры гэтым сервісам скарысталася каля 300 чалавек, а заяўкі ад 3 найбольш актыўных карыстальнікаў сервіса склалі каля 36% ад усіх заявак. Як выявілася, больш за ўсё гомельцаў хвалююць праблема азелянення іх горада. І гэта вельмі лагічна, бо яго ўзровень за апошнія гады вельмі рэзка ўпаў. Далей у нашым горадзе ідуць бардзюры, а таксама адсутнасць належнай інфраструктуры для маламабільных груп гараджан. Ну, таксама ямы на дарогах і тратуарах. Хвалююць гомельцаў таксама і праблемы з асвятленнем, а таксама люкі. Як паказала практыка, хутчэй за ўсё вырашаюцца менавіта праблемы з асвятленнем нашых вуліц, двароў і пад'ездаў. А таксама розныя праблемы, звязаныя з добраўпарадкаваннем тэрыторыі, ну і, канешне ж, фіксавання вось гэтых самых люкаў. Са свайго досведу скажу, што з больш чым 200 заявак, якія я дасылаў, у мяне вырашылі толькі праблемы 8 люкаў. У свой час я звярнуў на іх увагу. Адзін раз я зачапіўся і ляснуўся, а ў іншым вельмі істотна пашкодзіў свой абутак. Тых часоў я пачаў прыглядацца і ўсё больш заўважаць, што ў шматлікіх месцах у нас гэтыя люкі альбо не зануляваны, як на дарогах, так і на тратуарах, альбо вакол іх наогул адсутнічае адпаведная плітка ці асфальт. Прычым праблемы з гэтым назіраюцца нават у цэнтры горада. Таму можна пажартаваць, што ў мяне ў пэўным сэнсе ўжо нават пачалася такая міні-кампанія пад назвай «Люк, я твой бацька». І хоць выкананне гэтага віду праблем часам кульгае, але ўсё ж часам гэта значна лепш за тое, што там раней было. Якія яшчэ праблемы заўважылі карыстальнікі сервіса з Гомеля? У некаторых выпадках на просьбу аб стварэнні альбо рамонце разметкі на пешаходных пераходах прапаноўвалі звяртацца ў гарадское ЖКГ. Ніяк не вырашаюцца праблемы, звязаныя з азеляненнем. На некаторыя з падобных заявак прыходзіць адказ, што трэба звяртацца ў мясцовай адміністрацыі, і гэта выяўляе яшчэ і бюрократычныя праблемы. Хаця я пэўны, што зараз проста не хочуць шукаць на гэта фінансаванне і займацца гэтым, ну і хочуць хутчэй спаслацца на тое, што сезон скончыўся, зіма блізка. Часам у сервісе вельмі доўга не вырашаюцца пэўныя дробныя праблемы, як прыборка неналежных рэкламных канструкцый, альбо тых жа самых іржавых састарэлых аўтамабіляў з нашых двароў. Так, такая функцыя там таксама ёсць. Ёсць канфузы кшталту смецця на галоўным пляжы нашага горада. Так, пасля звароту неабыякавых гомельцаў высветлілася, што адміністрацыя цэнтральнага раёна проста не заключыла дамову на гэты сезон. То бок падчас пляжнага сезона ўсё дзейнічала, а цяпер кантэйнеры вывезлі і смецце застаецца ляжаць на пляжы. Яшчэ хацеў бы параіць не марудзіць, хутчэй рэгістравацца ў сістэме і дасылаць свае праблемы. Бо менавіта зараз, напрыканцы года, фармуецца бюджэт на наступны. І, адпаведна, калі вашая праблема істотная і на яе трэба пэўнае фінансаванне, то гэта магчымасць закласці ўжо зараз гэтыя сродкі. У астатнім, канешне, пакуль што адсотак вырашаных праблемаў у Гомелі адстае ад колькасці заявак, і вельмі не хацелася, каб горад над Сожам стаў гэткім антыпрыкладам, як той же самы Віцебск, дзе зараз, пасля года дзейнічання гэтай сістэмы, прыкладна з 9000 заявак выканалі толькі 1500. Таму памятайце, 115 бел не панацэя. Дасланая вамі заяўка яшчэ не 100% гарантыя, што ўсё зробяць правільна і якасна. Гэта ўсяго толькі інструмент. І як ім распарадзіцца, залежыць ад нас з вамі. Калі вам спадабалася гэтае відэа, стаўце лайк, падпісвайцеся на канал і смела выказвайцеся ў каментарах. Да сустрэчы!